Паводле верша Артура Вольскага «Гасподзь ідзе ў Іерусалім», «Маўчым». Музыка моя. Хрыстос ідзе ў Ерузалім, на дужым аслянятку едзе, натоўп укленчыў перад ім, а здрада ўжо саспела недзе і ценем крадзецца па следзе, і ценем крадзецца па следзе. Хрыстос ідзе ў Ерузалім, натоўп укленчыў перад ім, крычыць: «Ратуй, магутны цару, ты перасмеглая зусім гара, Галгофская ахвяру, чакае, як палетак хмару». Хрыстос ідзе ў Ерузалім, мінула столькі лет і зім, але з-пад час не глушыць, па небе, па вадзе, па сушы, праз нашы сэрцы, нашы душы, праз нашы сэрцы, нашы душы. Хрыстос ідзе ў Ерузалім, а вочы слепіць чадны дым, і неба ў шэрай пацярусе. Хрыстос ідзе ў Ерузалім, па занядбанай Беларусі, па занядбанай Беларусі. А што яна маўчыць у скрусе, а мы і мы маўчым, маўчым, чаму ж асана не крычым? Хрыстос ідзе ў Ерузалім, Хрыстос ідзе ў Ерузалім, Хрыстос ідзе ў Ерузалім.